мусіць пайсці ў адстаўку кіраўнік Байсола Андрэй Стрыжак праз скандал з дык-пікам? Ці існуе ў беларускіх дэмакратычных сілах інстытут рэпутацыі? І як гэты скандал паўплывае на працу Байсола і гуманітарнага фонду для беларускіх палітзняволеных? Добры дзень, тут Ганна Соуць, гэта Пік Свабоды. Пра гэта ўсё мы пагаворым у жывым эфіры з медыэкспэрткай, даследчыцай прапаганды, гендернай эксперткай Ірынай Сідорскай. Добры дзень. Добрый день, прывітанне. У нашым эфіры таксама прагучаць меркаванне сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў і сябра каардынацыйнай рады Святланы Мацкевіч, таксама блогера і сябра каардынацыйнай рады Александра Кныровіча, таксама сузаснавальніцы ініцыятывы партызанка юрысткі Ганны Маціеўскай і прадстаўніцы міжнароднай каманды офісу Святланы Ціхановскай Стасі Глінік. Такім чынам у нас амаль гадзіна жывога эфіру, будзе вельмі насычаны эфіры. Я прашу, калі гэта для вас бяспечна, вы можете пакідаць свае каментары, а таксама задаваць пытанне Ірыне Сідорскай. Што вядома на момант нашага жывога эфіру? Кіраўніка фонду Байсола Андрэя Стрыжака абвінавацілі ў рассылцы беларускім актывісткам, праваабаронцам дык-пікаў. З Вікіпедыі патлумачу, што дык-пік – гэта разнавіднасць так званага секстынга. Гэта фатаграфія мужчынскага пеніса, якую адпраўляюць файлам на мабільны тэлефон ці асабістым паведамленнем у сацыяльных сетках. Пра рассылку Стрыжаком няпрошаных фатаграфій сваіх геніталій дзве жанчыны на ўмовах ананімнасці расказалі Еўрарадыё. Адна з іх показала журналістам здымак, які прыйшоў ад Стрыжака. І як сцвярджаюць журналісты Еўрарадыё, некалькі актывістак распавялі, што ведаюць як мінімум пра 7 выпадкаў, калі Андрэй Стрыжак дасылаў жанчынам фатаграфіі сваіх геніталій, хаця яго пра гэта не прасілі. І сам ён прызнаў у допісе ў Фейсбуку, што інцыдэнты мелі месца і папрасіў прабачэння. Сёння я звярнулася да Андрэя Стрыжака па тлумачэнні. Ён сказаў, што дастаткова пакуль яго каментараў у Фейсбуку больш каментароў не будзе. Спадарня Ірына, ваша ацэнка всяго гэтага, найперш з пункту гледжання грамадскага інтарэсу? Канешне, гэта сумная сітуацыя, і яна не ідзе для карысці нашага дэмакратычнага руху, нашых ідэй па пабудаванню новай дэмакратычнай, вольнай ад гвалту Беларусі. Як бы адбываецца, што мы зараз робім тое самае, супраць чаго мы так актыўна змагаліся ў 2020 годзе, гэта менавіта супраць гвалту. Да, гэта іншы від гвалту, але гэта таксама гвалт, гэта разнавіднасць менавіта сексуалізаванага гвалту. І калі мы, напрыклад, вельмі тады крытыкавалі таго ж самага Сергея Гайдукевіча, які быў замешаны ў чымсьці падобным, то вось мы маем, на жаль, і сітуацыю з прадстаўніком дэмсілаў і з вельмі яркім прадстаўніком дэмсілаў, менавіта з праваабаронцам, чалавекам, які займаецца такой важнай, такой грамадска-карыснай справай. І між іншым, шмат для каго, я так думаю, праца яго арганізацыі гэта перш за ўсё праца самого гаспадара Стрыжака, і ён як твар гэтай арганізацыі. І, канешне, гэта не ідзе на карысць і працы наогул арганізацыі, і яшчэ раз дэмакратычнаму руху. Гэта паказвае, што мы не свабодныя, не вольныя, тых самых мадэляў паводзінаў, тых самых звычак, тых самых стэрэатыпаў, супраць якіх мы так рашуча выступілі ў 2020 годзе. І я прапаную зараз паслухаць меркаванне блогера, сябра каардынацыйнай рады Александра Кныровича. Меня очень удивила реакция так называемых защитников. Почему? Потому что мы имеем дело конкретно с публичным провалом в этической плоскости одного из заметных руководителей, НГО, одного из основных фондов, который занимается помощью политзаключенным. И, конечно, сама по себе реакция в режиме «вот он молодец, что он признался», подхихикивание над этим, сравнение с Гайдукевичем, двух вот этих вот кейсов, да, который тоже отметился массовой рассылкой своих красот неограниченному кругу людей. А еще и, знаете, я уловил у некоторого количества публичных комментаторов
сожаление о том, что попался, и какое-то сочувствие, знаете, в режиме таком, что вот все мы вот такие, он попался, мы нет, поэтому давайте ему посочувствуем. И меня, конечно, вот этот уровень дискуссии, меня он поставил в тупик и создал для меня самого вопросы, как бы, а в адеквате ли мы целиком, как, ну, гражданское общество. Почему для меня появились такого рода вопросы? Потому что, ну, во-первых, невозможно сравнить, даже если попробовать сыграть в эту игру и сравнить ситуацию с Гайдукевича с Стрижаком, так, но Гайдукевич разослал непонятному количеству, как бы совершенно случайно вкинул фото в канал. В нашем же случае, как бы, ну, Андрей сам признает, что это осознанная рассылка конкретным личностям, которые никак не соглашались на это. То есть вообще-то мы имеем дело с таким, ну, как минимум, неэтичным поведением, с таким эмоциональным насилием, то, о чем говорят девушки, которые получали эти сообщения, которое, ну, совершенно очевидно требует осуждения, и единственный способ справиться с такого рода кейсами – это то, что продемонстрировал вот глава этой IT-компании, который в значительно более легкой ситуации находится, который попался на, знаете, на кискам на концерте Coldplay вместе с любовницей, и, соответственно, его этическая реакция была такая, что он в тот же день подал в отставку. И, в общем-то, в этом случае можно ожидать от руководителя фонда, руководителя такой большой организации в целях сохранения имиджа фонда, в целях как бы сохранения продолжения работы фонда, ну, ровно тех же действий. То есть подача в отставке в тот же день и как бы попытки спасти саму репутацию фонда как организации, отделив репутацию фонда от своей собственной личной репутации. И то, что мы не наблюдаем такого рода действия, ну, очень плохо говорит о нас самих. О нас самих я сейчас как бы не отделяю себя с точки зрения демократического гражданского общества от Андрея Стрижака и всех остальных. Потому что, ну, знаете, как бы облажался он, но зрители, белорусы, которые наблюдают за всем этим со стороны, не будут проводить различия между Стрижаком, Кныровичем, Тихановской, либо вечерка-слатушка. Они будут целиком смотреть на эту ситуацию и говорить: смотрите, что у вас происходит. Поэтому меня удивляет, что до сих пор нет вот такой реакции. Меня удивляет, что до сих пор нет попытки отделить себя от фонда и помочь фонду как бы работать дальше спокойно. И, конечно, я за этим вижу большую проблему, связанную с тем, что, в общем, мы являемся отражениями такой же патерналистской системы, которая существует внутри системы Лукашенко. Ведь как бы что продает как бы Лукашенко своим зрителям, хочется сказать, подписчикам, своим людям, которые находятся и почему-то ему симпатизируют, находятся в Беларуси. О том, что вот есть я, такой уникальный, такой молодец, который спас страну, и без меня вам кранты. И то, что мы делаем, то, что делают сегодня защитники Стрижака в этом смысле, они делают ровно то же самое. Смотрите, какой у нас замечательный человек, который сделал так много хорошего, и ай-яй-яй, критикуя Андрея, вы как бы разрушаете, даже не знаю, что разрушаете, как бы нарушаете работу гражданского общества, нарушаете работу этого фонда политзаключенным помощи, да, или что делать? То есть у нас происходит ровно такое же, такое же, знаете, ну, не культ личности, но ориентация на личность. И это, собственно, сведет как бы все белорусское демократическое движение, приведет к совершенно маргинальному статусу. Потому что если посмотреть на это чуть дальше, то выяснится, что концентрация вокруг там личности и легитимности самой Светланы Тихановской, она приводит к тому, что если, не дай бог, Светлана Тихановская споткнется в ванной неудачно, дай бог, конечно, ей дожить до возраста Ивонки Сурвилы как минимум, а то и дальше, да, но если, не дай бог, с ней лично что-то случится, то вся демократическая конструкция у нас будет разрушена. Поэтому я в этом кейсе, в этом случае вижу отражение, ну, общей проблемы, проблемы построения вообще всей системы на личностях, а не на институтах, на каких-то личных достижениях, а не на устойчивых принципах. И, в общем, как бы, ну, если от этого от сегодняшнего кейса не будет никакой адекватной публичной реакции, а ситуация останется в таком же состоянии, в желании замести под ковер,
Но это будет означать просто еще один день гниения, еще один шаг в сторону забвения, назовем это так, и проклятия в адрес наших результатов за 5 лет после 2020 года. Ну, в общем, такой мой личный взгляд. Гэта было меркаванне Александра Кныровіча. Мы ў жывым эфіры з медыаэксперткай Ірынай Сідорскай. Перш чым я і папрашу пракаментаваць тое, што сказаў спадар Александр, я зачытаю каментары, іх даволі шмат. Прыйшло на нашу трансляцыю. Вот адзін з каментароў: не веру, што чалавек, які такім займаецца, ва ўсім астатнім абсалютна нармальны. Таксама беда не в том, коммент на российской мове, что кто-то что-то кому-то шлет, а реакция общества, которая, если не нормализует, то, по крайней мере, не видит в этом ничего страшного. Еще и девушек упрекают в излишней чувствительности. Ну, вот есть люди, которые сумнеются, не ведают, нехай приводят конкретно, кто так кажа, то нейкая война з млынами. Спадарня Ірына, ну, гэтыя каментары мы пазней яшчэ абмяркуем, я думаю, іх будзе яшчэ больш. Як вы думаеце, ну, гэта галоўнае пытанне, ці мусіць пайсці ў адстаўку кіраўнік Байсол Андрэй Стрыжак праз гэты скандал? З майго пункту гледжання тое, што ён зрабіў, гэта абсалютна недапушчальна, і гэта, канешне, ідзе вельмі шкодзіць дэмакратычнаму руху. І з майго пункту гледжання я падказала бы так, гэта для мяне на 100%, але я думаю, што менавіта гэтае рашэнне трэба, каб прыняў сам спадар Стрыжак і яго арганізацыя. І вось зараз я хочу пракаментаваць коротка тое, што гаварыў спадар Кныровіч, пра тое, што шмат арганізацый у нашай свядомасці зліваюцца са сваімі лідарамі. І вось гэта на самой справе не вельмі карысна, і я таксама за тое, каб у нас былі моцныя інстытуты, а не толькі вось такія яркія асобы, якія штосьці робяць. І, безумоўна, тая самая арганізацыя, якую узначальвае Андрэй Стрыжак, яна ж не толькі звязаная з працай яго самога. Я ўпэўнена, там шмат прафесіяналаў, шмат мужчын і жанчын, які вельмі так свядома, вельмі мэтанакіравана працуюць на тое, каб было грамадскае добро. І, безумоўна, гэта, ну, пляма і на іх таксама. І я за тое, безумоўна, каб мы адрознівалі вось нават кіраўніка арганізацыі альбо кіраўнічку арганізацыі ад таго, што робіць сама арганізацыя. Так, гэта наша такая псіхалагічная асаблівасць, што мы ўспрымаем арганізацыі праз канкрэтных людзей. Але яшчэ раз, калі твар арганізацыі, ну, так сябе паводзіць, тое, што, напэўна, ну, не вельмі добра для звычайнага чалавека, тым больш недобра для прадстаўніка праваабарончай арганізацыі, якая дапамагае палітвязням. А людзі, якія ўзначальваюць такія арганізацыі, з'яўляюцца іх тварам, но яны павінны быць прыкладам для нас усіх. Яны менавіта павінны паказваць, як правільна паводзіць сябе там у складаных жыццёвых, у новых жыццёвых сітуацыях. А калі мы бачым, ну, прыкладна тое самае, што робіць Лукашенко і яго памагатыя, ну, канешне, гэта яшчэ раз вельмі сумна. Александр Кныровіч казаў пра адсутнасць рэакцыі з боку лідараў дэмакратычных сілаў на гэтую сітуацыю. Я яго запісала за некалькі гадзінаў да нашага эфіру, а за гадзіну да нашай размовы я запісала таксама прадстаўніцу міжнароднай каманды офісу Святланы Тихановскай Стасю Глінік. Давайте яе паслухаем. Тут, конечно, хотела бы сказать, что усе, хто працуе ў нашым руху, асабіста ў лідарскіх пазіцыях з уразлівымі людзьмі, павінны разумець, што асабістыя межы, годнасць, бяспека іншых людзей недатыкальныя, так? І праводзіны, пра якія ідзе гаворка, яны недапушчальныя і непрымальныя. І мы спадзяемся проста, што, ну, гэта проста не будзе паўтарацца ў нашым асяроддзі, хаця разумеем, што могуць быць і яшчэ нейкія сітуацыі і так далей. Мы выказваем падтрымку ўсім ахвярам, усім, хто
як бы ўсім дзяўчынам, якія наважыліся расказаць пра гэта, і тым, хто не наважыўся, мы таксама, канешне, выказваем шчырыя словы падтрымкі. Як вы мяркуеце, ці мусіць Андрэй Стрыжак пайсці ў адстаўку? Тут, канешне, не нам судзіць, так, таму што Андрэй Стрыжак кіраўнік сваёй арганізацыі, гэта незалежная арганізацыя. Я думаю, што мы яшчэ пабачым развіццё гэтых падзеяў. Пакуль што мне цяжка сказаць, што будзе. Я асабіста лічу, што, канешне, мусяць быць наступствы такіх дзеянняў. Ну, так мяркуе прадстаўніца офісу Святлана Ціхановска. У нас вельмі шмат каментароў, я некаторыя зачитаю пытанне якраз да вас, Ирина. Может, эта ситуация запущена специально, что-то подсказывает, что большие проблемы там, а это ситуация для отвлечения внимания от более серьезной проблемы. Як вы думаете, ці можа быць так? Ну, глядзіце, гэта ўжо, напэўна, канспіралогія, бо на самой справе я не ведаю менавіта ўнутраную кухню гэтай арганізацыі, але што я тут дакладна бачу, і тое, што я бачу менавіта як даследчыца, як чалавек, якая працавала менавіта са студэнтамі па тэме фарміравання іміджу, рэпутацыі і гэтак далей. Нават калі мы бралі сітуацыі да 2020 года, звязаныя перш за ўсё там з камерцыйным сектарам, і калі вось там нейкі там топ-менеджер штосьці рабіў, то таксама вось былі такія версіі. А можа гэта для таго, каб там адцягнуць нашу увагу, а можа там гэта зрабілі там нейкія канкурэнты, можа гэтага чалавека падставілі, гэта там нейкі дыпфейк і гэтак далей. І вось увесь мой досвед паказвае, што не, на жаль, гэта менавіта сам чалавек так сябе і паводзіў, і не бачыў у гэтым праблемы. Гэта не тое, што хтосьці падставіў, гэта не для таго, каб там адцягнуць увагу ад чагосьці іншага. Наша праблема як грамадства ў тым, што можа да 2020 года мы не бачылі ў такіх сітуацыях чагосьці вельмі такога дрэннага. Можа, мы на гэта глядзелі скрозь пальцы, і як бы думалі, для мужчын, напэўна, гэта характэрна, гэта там не вельмі добра, але вось, а што ў гэтым такога, усе гэтае робяць і гэтак далей. А вось пасля 2020 года мы ўсё ж такі, па-іншаму глядзім на такія сітуацыі. У нас зараз вось ёсць гэты досвед, і мы бачым праблемы, напэўна, там, дзе мы гэтых праблемаў раней не бачылі. Але, на жаль, вось да вашага пытання, я не думаю, што гэта нейкія такія вось вельмі складаныя схемы, хтосьці штосьці там прыдумляў, альбо там, не дай Бог, штосьці там КДБ рабіў. Не, на жаль, мы самі робім вось такія учынкі, і потым маем вось гэтыя наступствы. Я хотела, каб у нашым жывым эфіры прагучала пазіцыя самога Андрэя Стрыжака. Я працытую ягоны допіс з Фейсбука. Я хочу прынесці свае выбачэнні ўсім, каго маглі пакрыўдзіць, зачапіць, патурбаваць мае дзеянні. Па-другое, мае дзеянні не неслі ў сябе прымусу, карыстанне службовым становішчам, імкнення да выгады ці чагосьці такога. Не з'яўляліся вынікам злога намеру ці жадання камусьці нашкодзіць. Таксама Андрэй Стрыжак адзначыў, што абмеркаванне нюансаў яго асабістага жыцця ён вядзе толькі з тымі, хто з'яўляецца яго часткай. І яшчэ цытата з яго, і апошняя, але не найменей важная, калі гэты допіс камусьці яшчэ дапаможа пераасэнсаваць свае паводзіны, выбачыцца перад кімсьці, я буду лічыць, што мае памылкі і праца над імі дапамаглі не толькі мне. Гэта была цытата з Андрэя Стрыжака. Ці дастаткова такога выбачэння, як вы мяркуеце, спадарыня Ірына? Я, на жаль, бачу тут некалькі маніпуляцыяў. З аднаго боку, канешне, добра, што спадар Стрыжак адказаў на гэтую публікацыю і прызнаў там некаторыя свае памылкі і, наогул, як бы не стаў адмаўляцца ад гэтай сітуацыі. Гэта добра. Але глядзіце, па-першае, ён гаворыць пра тое, што ён, як і ўсе астатнія людзі, робяць памылкі. Канешне, мы ўсе робім памылкі, але, гаворка ідзе, мне здаецца, зараз, не пра памылку, а пра
сістэматычныя паводзіны у адносінах да маладых жанчын. Гэта ж не тое, што было там адзін раз, і вось чалавек менавіта потым зразумеў, што так не трэба было сябе паводзіць, і вось гэтая памылка. А па-другое, сама сутнасць, вось як бы за што ён просіць прабачэння. Ён же не гаворыць, што я вось зразумеў, што у мяне такая рэпутацыя, у мяне такі вялікі сацыяльны капітал, у мяне ёсць рэсурсы, і вось калі там я звяртаўся да маладых жанчын, у якіх няма такой рэпутацыі, такіх рэсурсаў, няма такой публічнасці, то вось менавіта у гэтым як бы шкода маіх паводзінаў. Я вось гэта хочу падкрэсліць, тут я ўжо ўключаю менавіта гендерную даследчыцу. Мы вельмі часта глядзім на такія сітуацыі, як на міжасабовыя сітуацыі паміж мужчынам і жанчынай. Але гэтага недастаткова. Тут, акрамя таго, што гэта мужчына і жанчына, акрамя гэтага ёсць адносіны ўлады і падпарадкавання. Так, гэта не абавязкова, каб, напрыклад, спадар Стрыжак быў начальнікам, а жанчына, якой ён слаў гэтае фота, была яго падначаленай. Але ён вельмі вядомая публічная асоба з вельмі вялікім сацыяльным капіталам. І нават вось яго слова, што вось, мы з ёй працавалі, з ёй не вельмі добра было працаваць, яна там штосьці не зрабіла, альбо там рабіла неправільна, з ёй не трэба працаваць, гэта ўжо вельмі можа нанесці шкоду вось гэтай жанчыне. І таму я разумею, што гэтыя жанчыны, калі атрымлівалі такія фота, яны і не маглі пратэставаць, бо яшчэ раз, паміж імі не было там нейкіх выключна там рамантычных, эмацыйных іншых адносін, якія бываюць паміж мужчынам і жанчынай. Гэта былі такія адносіны супрацоўніцтва, магчымага супрацоўніцтва, і між іншым мы зараз у эміграцыі, мы ўсе ў вельмі ўразлівым становішчы. Тыя, напрыклад, рэсурсы, той стан, тыя магчымасці, якія былі на радзіме, зараз іх няма. І зразумела, што як бы ад слова аднаго чалавека і вельмі ўплывовага чалавека, вельмі шмат залежыць. Там будуць цябе запрашаць там на нейкія працы, альбо не будуць запрашаць. Таму я бачу тут зусім не пытанне асабістага жыцця, а менавіта вось гэтыя гендерныя адносіны і адносіны улады, якія яшчэ раз могуць быць на ўзроўні сімвалічнай улады, рэпутацыйнай улады, улады лідара меркавання. Вось гэта вельмі важна. Вось я не пачула менавіта ў гэтым выбачэнні, што чалавек зразумеў, у чым канкрэтна, што канкрэтна, што вось сутнасць яго як бы таго, што ён рабіў. Мне паказалася, што гэта хутчэй такое, каму там, калі я там камусьці там штосьці прынёс нейкую шкоду, то я гэтага не хацеў. Але як бы вось таго, што чалавек усвядоміў, на жаль, гэтага не было. Спадарня Ірына, вам прыйшло пытанне, у чым, вас пытаюцца, матывацыя такіх дзеянняў? Гэта ўлада, гэта глупства, гэта распуста, што гэта? Вы ведаеце, вельмі часта чалавек сам не можа адказаць на гэтае пытанне, і такі універсальны адказ, таму, што я магу гэта рабіць, і мне за гэта нічога не будзе. Вось, на жаль, гэта не тое, што там, не ведаю, там нейкае такое, што вось так закахаўся, што як бы, не можа там без гэтай жанчыны, альбо там яшчэ штосьці. Не, на жаль, вельмі часта мужчыны разумеюць, што яны могуць так зрабіць, і хутчэй за ўсё, там адсоткаў на 95, нічога за гэта ім не будзе. А калі так можна рабіць, тады яны і робяць.
Ну, Александр Кнырович згадваў сітуацыю вельмі гучную, якую таксама шмат беларусаў абмяркоўвала з амерыканскім мільянерам, кіраўніком IT-кампаніі, які пайшоў у адстаўку пасля таго, як ён з'явіўся на відэо з палюбоўніцай, але самае галоўнае, што палюбоўніца была яго падначаленай. Ну, гэта называецца канфлікт інтарэсаў, і калі ў блізкіх адносінах начальнік і падначаленая. У дадзеным выпадку, як бы вы сфармулявалі, парушэнне чаго адбылося? Вось я пра гэта і гаварыла, што так, тут няма вось гэтай наўпроставай сувязі, што вось спадар Стрыжак начальнік, а гэта яго падначаленыя. Але ўсё ж такі, якія тут ёсць абставіны, якія як бы не на карысць гэтай сітуацыі. Вось вы прывялі прыклад з камерцыйнага сектару. Усё ж такі, тое, што можна ў бізнесе, дакладна немагчыма ў праваабарончым сектару, у грамадскіх арганізацыях. Бо яшчэ раз, бізнес это ўсё ж такі, такая больш сфера, дзе мы як бы менш чакаем ад тых, хто гэты бізнес узначальвае. Але вось там таксама быў такі прыклад. Але вяртаюся вось менавіта да, можа, асобы спадара Стрыжака. Гэта адзін з галоўных прадстаўнікоў беларускага дэмакратычнага руху. Гэта твар арганізацыі, якая займаецца дапамогай палітзняволеным. А палітзняволеныя – гэта вельмі балючая і актуальная для нас усіх тэма. Вось калі, не ведаю, там папрасіць любых беларусаў, беларусак назваць там 5 самых яркіх прадстаўнікоў дэмсілаў, зразумела, Андрэй Стрыжак будзе там абавязкова. І вось пра гэта я і гавару, што яго слова, альбо там слова за, альбо супраць там у адрас той ці іншай маладой жанчыны, гэта вельмі важкае слова. І хаця гэтыя жанчыны хутчэй за ўсё не былі ў яго падпарадкаванні, яны там былі у нейкіх іншых праектах, але яны штосьці там часткова рабілі разам, вось калі жанчыны як бы разважалі так, вось калі я зараз што мне гэта зусім не падабаецца і наогул я не буду тут працаваць, так што далей са мной будзе? Дзе я знайду іншую працу? Ці знайду я потым вось працу ў гэтым сектары? Вось гэта трэба мець на ўвазе, калі мы гаворым пра выпадкі харасменту. Тое, што статус таго мужчыны, які гэта робіць, значна вышэй, чым статус тых жанчын, у бок якіх ён гэта робіць. І калі потым будзе яго слова і яе слова, як бы гэта будуць зусім розная вага ў гэтых словаў. Бо яго мы ведаем усе яго справы, а хто гэтая жанчына. Таму вось менавіта ў гэтым я бачу тут праблему. Я прапаную пагаварыць пра юрыдычны аспект. Ці няпрошанае дасыланне выяваў геніталій з'яўляецца распаўсюдам парнаграфіі, ці гэта караецца паводле закона Украіны ў развязу. Я запыталася пра гэта сузаснавальніцу ініцыятывы партызанка, юрыстку Ганну Маціевскую. Давайте паслухаем яе адказ. Я хочу сказаць, што мае спачуванні жанчынам, я хочу гэта выразіць перад тым, як я акрэслю юрыдычную кваліфікацыю. Я хацела б сказаць пра тое, што, канешне, калі мы кажам пра наступствы ў юрыдычным полі, то яны павінны ацэньвацца па месцу, дзе знаходзілася ахвяра. Так, то бок, напрыклад, калі дзяўчына знаходзілася ў Літве, то адпаведна з літоўскім заканадаўствам, калі у Польшчы, напрыклад, то гэта адпаведна з польскім заканадаўствам. Тое, што тычыцца, напрыклад, польскага заканадаўства, мяркую, што тут могуць быць шмат аналогій з літоўскім. Гэта тое, што на сённяшні момант, на жаль, сучаснае крымінальнае права не заўжды падаўжае за сучаснымі тэхналогіямі. Так? То бок зазвычай крымінальнае заканадаўства рэагуе толькі тады, калі ёсць нейкая крытычная маса. І тое, што, напрыклад, тычыцца на сённяшні момант наўпростава польскага заканадаўства, то вельмі складана на базе таго, што як бы можна у матэрыялах прачытаць, сказаць пра крымінальнае злачынства. Вытлумачу чаму. Таму што перадусім, калі мы кажам пра, напрыклад, здзекванне, так,
ну то тут мусіць быць перадусім залежнасць даказаная, і залежнасць гэта, напрыклад, не будзе сітуацыя, калі гэта, напрыклад, людзі, актывісты з розных арганізацый, так? Тут залежнасць можа быць вельмі сімвалічнай, так? Ну і таксама здзекаванне гэта таксама не проста дасланне фотаздымку, так? Гэта ўсё ж такі іншая кваліфікацыя. Другое, распаўсюд парнаграфій. На жаль, у сучасных як бы юрысдыкцыях найчасцей гэта кваліфікуецца, гэта тычыцца польскага таксама сцэнару, што распаўсюд парнаграфій павінен быць публічным. Публічным гэта, напрыклад, калі б гэта фотаздымак быў, напрыклад, на асабістай старонцы, альбо ў нейкай нават зачыненай, але ўсё ж такі групе асобаў, так? Калі мы маем дачыненне з прыватнай рассылкай, гэта, на жаль, не з'яўляецца у праве распаўсюдам парнаграфіі. Ну і трэці патэнцыйны аспект, які можна разглядаць, але які таксама, ну, мне здаецца, што не будзе таксама пасаваць, гэта сталкінг. Гэта нават рэч, з якой я асабіста сутыкнулася і сутыкаюся на штодзень. І гэта мусіць мець таксама паўтараючыся характар. І насамрэч праз здзекаванне гэта таксама найчасцей пішацца ў юрыдычнай літаратуры, што найчасцей гэта тычыцца нейкага паўтараючыся характару. То бок пры аднаразавым, напрыклад, такім закідоне, калі можна так гэта падкрэсліць, гэта, на жаль, не сутыкнецца менавіта з крымінальнай плоскасцю. Таму з юрыдычнага пункту гледжання тут складана казаць пра нейкую крымінальную адказнасць, а тое, што тычыцца патэнцыйна, ну, нарушэння чесці і дастоінства, як мы гэта кажам, ужо у грамадзянскім, як бы такім цывільным акце, то гэта найчасцей рэч, якая, скажу шчыра, з практыкі не мае вялікага сэнсу, бо чакаць на гэта мінімум 2 гады ў першай інстанцыі, збіраць доказы, заплаціць шмат за юрыстаў, і патэнцыйная кампенсацыя будзе вельмі невялікай. Таму ў гэтай сітуацыі, мне здаецца, найлепшае, што можа быць, гэта насамрэч інстытут грамадзянскай рэпутацыі, і сапраўды добра, што гэтая сітуацыя абмяркоўваецца, бо гэта можа быць патэнцыйным найбольш, на жаль, эфектыўным інструментам, ніж нават класычная юрыдычная адказнасць. Бо яшчэ наша і юрысдыкцыя гэтага не прадугледжвае, але ўжо ведаю, што, напрыклад, у той жа Аўстрыі плануецца ўвесці менавіта адказнасць за такога роду рассылку. Ну і яшчэ адзін вельмі важны аспект, я хацела абмеркаваць, это як эта сітуацыя можа паўплываць на працу фонда Байсол, на агулам дапамогу палітзняволеным, на працу гуманітарнага фонду дапамогі палітзняволеным. І я таксама перад эфірам запісала меркаванне сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў і сябра Координационной рады Светланы Мацкевич. Давайте послухаем. Я бы здесь очень четко разделила 2 таких аспекта. Это, собственно, действие лично Андрея Стрижака и деятельность гуманитарного фонда и Байсола по отношению к политзаключенным. То есть действия, которые выплыли наружу и стали известной общественности, естественно, подлежат осуждению, независимо от того, что могут быть разные мнения, оправдания и так далее и тому подобное. Взрослая и такая основательная оценка этих действий вполне однозначная. Да, тут не может быть никаких, так скажем, оправданий, моральных оправданий в этом отношении, да, потому что Андрей осуществляет фактически психологическое и эмоциональное насилие по отношению к своим сотрудникам, сотрудницам и к активисткам. И тут не столько вопросы феминизма, как пытаются сейчас подать многие, да, что якобы там это какая-то, извините, придурь феминисток. То есть это абсолютно не так, да. Но эти действия с точки зрения морально-этической, личностной, да, естественно, подлежат общественной оценке только потому, что Андрей непосредственно связан с общественной деятельностью, очень важной функцией, которую он должен выполнять и выполняет. Да? То есть это деятельность фонда по помощи политзаключенным. И личная позиция Андрея в этом плане не как мужчины, не как там, человека, имеющего определенный пол, тоже очень важна. Он всегда, его аргументация в этом плане по выбору стратегии работы с политзаключенным основывалась в том числе и на морально-этических аспектах. И он это не скрывал, он это всегда подавал, настойчиво на этом базировался. И, собственно, таким образом выбивал из сферы влияния своих конкурентов. В частности, вот этот вот спор, который вечно продолжается и который на сегодняшний день, я считаю, уже
или переговоры. То есть Андрей явно занимал позицию давления и аргументировал ее с моральной точки зрения, не особо вникая в вот это вот развлечение, где реабилитация, а где, собственно, процесс освобождения. То есть он скорее уходил от этого вопроса. Но его вот эта настойчивая морально-этическая позиция в этом направлении, она приводила фактически к тому, что большая часть материальной помощи по политзаключенным направлялась именно через этот фонд, которым он руководил и который он организовал, ничуть не умаляя его успехи в этом направлении. Сейчас ситуация совершенно другая, и естественно, его вот эти вот личные действия, они значительно, обесценивают в том числе и все то, что он делал в плане помощи политзаключенным. Хотим мы того или не хотим, но это влияет на этот момент, да. И я думаю, что в этом плане позиция, вот такая оправдательная позиция с его стороны, что типа вот что хочу, то и делаю, и да, я признаю там свои ошибки, но это не совсем правильная позиция. Здесь нужно исходить из того, что это влияет на репутацию всей общей деятельности фонда, и самый лучший способ в этой ситуации или личное действие было бы это уход из фонда, чтобы вот эта вот тень аморальных действий не ложилась в том числе на коллективную деятельность фонда. И самым лучшим способом было бы это, собственно, уйти, так скажем, в отставку. Хотя я прекрасно понимаю, что это его дело. Большей частью, как там официально это все оформлено, я не совсем, с точки зрения бизнеса, я не совсем знаю. Тут надо собирать данные и факты. Но с точки зрения вот такого личностного действия, это было бы, наверное, самым лучшим его ходом. Да, то есть оставить вот эти все свои действия, принять лично на себя и отвести тень негативных последствий от фонда, от Байсола и от той функции ключевой, которая должна продолжать существовать и выполняться, наверное, уже другими сотрудниками. Ірина, я хотела вас попросить адрэагаваць на два меркаванні наших экспертак. Бачу вельмі шмат таго, з чым я таксама згодная. Я таксама гляджу на тое, што гэта, як быццам бы на першы погляд можна сказаць, што гэта датычыць канкрэтнага чалавека, але на самой справе гэта датычыць і арганізацыю, і усю нашу дэмакратычную супольнасць. І гэта тое, што разбурае давер да дэмакратычнай супольнасці. А я ўпэўнена, што гэты давер і ёсць наш галоўны капітал, якім мы зараз распалагаем. То есть гэта самае галоўнае. І калі людзі робяць такія ўчынкі, на жаль, гэты давер, ён разбураецца. І потым там большасць беларусаў не будуць ужо разбірацца, што у дачыненні там да якой канкрэтнай асобы гэта было зроблена. Яны будуць пераносіць гэта на ўсе дэмакратычныя арганізацыі, на ўсе арганізацыі ў выгнанні, наогул на ідэі дэмакратыі. Вось я чаму і гаварыла, што прыводзілі аналогію менавіта са скандалам з гэтым топ-менеджерам, але тое, што можа быць больш-менш прымальна ў бізнесе, ніколі не будзе прымальна ў грамадскім сектары, у грамадскіх арганізацыях. Бо грамадскія арганізацыі гэта менавіта пра ідэі, пра сэнсы. І зараз спадарыня Светлана гаварыла пра гэтую маральна-этычны аспект усей гэтай дзейнасці. І калі людзі гавораць з аднаго боку пра каштоўнасці, пра прынцыпы, пра сэнсы,
а потым паводзяць сябе супрацьлегла гэтым каштоўнасцям і прынцыпам, так узнікае гэты когнітыўны дысананс, і людзі думаюць, а чаму мы давяралі, а ці варта давяраць далей, і як бы адказваюць сябе на пытанне, што не варта. Я перш за ўсё чакаю заявы ад самого фонда, бо яшчэ раз, гэта справа не толькі Андрэя Стрыжака, там працуюць людзі, і перш за ўсё сама гэтая арганізацыя, мне здаецца, павінна заявіць пра сваю пазіцыю і пра тыя рашэнні, якія прымае гэтая арганізацыя. Тое, што гэта будзе такая прыемная інфармацыйная нагода для прапаганды, так, канешне, так будзе. Але як спецыялістка па прапагандзе я магу сказаць, што прапаганда выкарыстоўвае ўсё, што робяць і чаго не робяць дэмсілы, і нават усё добрае, што мы робім, прапаганда таксама выкарыстоўвае, перакручвае і стварае з гэтага нейкія інфармацыйныя нагоды. Таму я адназначна за тое, каб не замолчваць такія сітуацыі, пад шыльдай таго, што прапаганда даведаецца, і, значыць, яна будзе гэта абмяркоўваць. Гэта, не істотна, а істотна, што дэмакратычная супольнасць не замолчвае гэтую сітуацыю, прызнае памылкі, прызнае праблемы. Гэта ж, на жаль, як гендерная экспертка, я ўпэўнена, што гэта не адзінкавы выпадак. І, напэўна, ёсць іншыя выпадкі, звязаныя таксама, напэўна, з вядомымі асобамі, бо я яшчэ раз гавару, што гэта не выключэнне для нас. Мы зараз пераглядаем, што можна, а што нельга. І шмат людзей, на жаль, рабілі штосьці падобнае, думаючы, што, як быццам не забаронена, і мне за гэта нічога не будзе. Таму я б скарысталася бы гэтым момантам, і, безумоўна, я за тое, каб зараз былі грамадскія дыскусіі. Ірына, дарэчы, якраз у працяг роўна таго, што вы кажаце, у нас шмат каментароў прыходзяць, я адзін з іх зачытаю, что, безусловно, радует в этой ситуации, так это тот факт, что институт репутации для белорусов становится чем-то действительно важным. Это как раз подтрымка вашей думки. Я хочу трошки там журналистской кухни вынести ў эфир. Рыхтуючыся до гэтай перадачы, я звярталася до розных людей с просьбой записать их меркаванні, и до одной из экспертак, калі я звярнулася, яна сказала, што яна не можа, тому што яна ў пэўным сэнсе замешаная ў гэтую справу, што ёй таксама прыходзілі гэтыя фотаздымкі ад Андрэя Стрыжака. Я не буду называць імя гэтай жанчыны, но гэта толькі пацверджанне той публікацыі, якую зрабіла Еўрарада, і выглядае з таго, што людзі ведалі, але што не агучвалі, што гэтая гісторыя не сённяшняга дня, магчыма, гэта працягвалася дастаткова даўно, і многім было вядома. І вы ўжо пачалі гаварыць пра тое, чаму гэта не было апублічана. Напэўна, і не все жанчыны хацелі публічнасці, і, напэўна, матывацыя была, што гэта нашкодзіць агульнай справе, рэпутацыі дэмсілаў. Ці гэта слушная пазіцыя? Маўчаць, каб не нашкодзіць агульнай справе? Не, гэта дакладна не слушная пазіцыя, гэта наадварот паказвае, давайте зараз я ўключу выкладчыцу, мы ўсе робім памылкі, але калі мы не робім працу над гэтымі памылкамі, то мы гэтыя памылкі робім знову і знову. Зараз у нас ёсць магчымасць скарыстацца так гэтай непрыемнай нагодай, але як гаворыцца, стварыць з лімонаў ліманад, абмеркаваць гэтую сітуацыю, абмеркаваць з розных бакоў, паказаць, чаму яна непрымальная, што тут парушаецца з розныя аспекты таго, што тут парушаецца, і зрабіць для сябе выснову, што гэта гэта непрымальна, так? Наогул, калі зараз журналісты звяртаюцца па каментары, мне здаецца, калі нават
вось ёсць пытанне, а чаму гэта непрымальна, но гэта ўжо паказчык таго, што ў нас штосьці такое з каштоўнасцямі, з нормамі, нам трэба гэта прапрацаваць, прарэфлексаваць і пагутарыць на гэтую тэму. Бо гэта, ну, адназначна непрымальна, з якога боку на гэта не паглядзі. Але яшчэ раз гавару, калі мы будзем жыць з аглядкай на прапаганду, што скажа прапаганда, то тады трэба, ну, як бы закрыцца ў доміку і нічога ніколі не рабіць. Але нават калі мы закрыемся ў гэтым доміку, прапаганда будзе гаварыць, паглядзіце, яны закрыліся. Кожны крок дэмакратычнага руху, ён, безумоўна, выкарыстоўваецца прапагандай. Але яшчэ раз, вось давайце мы, можа, не будзем, ну, рабіць такіх падарункаў для прапаганды на самой справе, але падарункаў не рабіць, гэта не значыць не гаварыць пра гэта, а не рабіць менавіта вось гэтых учынкаў. Вось, напэўна, гэта будзе самы добры шлях. Ірына, тут вот якраз вас каментуюць, што і кажуць, што не трэба пераносіць рэпутацыю прафесійную чалавека, не трэба змешваць яго асабістае жыццё, што ў дадзены момант робіць спікерка, ну, і вы. Ці вы згодныя, што не трэба змешваць у гэтай сітуацыі? Ну, як бы, можа, у нейкім ідэальным свеце гэта, можа, і не трэба. Але вось яшчэ раз, нашая псіхіка, вось мы так, як бы, пабудаваны, што для нас заўсёды гэта будзе працаваць разам. Вось глядзіце, калі мы гаворым пра нейкія арганізацыі, арганізацыя, ну, гэта такі монстр, гэта нейкая там сістэма, структура і гэтак далей. Але арганізацыю для нас прадстаўляюць людзі. Вось канкрэтныя людзі. І яшчэ раз, Андрэй Стрыжак – гэта твар гэтай арганізацыі. Вот нават калі мы параўнаем з іншымі, там, праваабарончымі іншымі арганізацыямі, мне здаецца, там заўсёды некалькі твараў. Там, ну, вось 2, 3, 5 чалавек, якія асацыююцца вось з гэтай арганізацыяй. А тут як бы адзін чалавек. І як чалавек, які кіруе грамадскай арганізацыяй, як яго, як бы, ну, асабістае жыццё і грамадская дзейнасць не звязаны. Яшчэ раз, вось я з гэтага пачынала, але я яшчэ раз падкрэслю. Мы часта думаем, што вось гэта як бы асабістыя стасункі гэтага мужчыны і гэтай жанчыны. Але не, гэта не асабістыя стасункі. Асабістыя стасункі, калі у іх, ну, калі, не ведаю, там, яны на нейкім курорце пазнаёміліся, і вось ён з адной краіны, а яна з іншай, і потым яны таксама раз'едуцца ў гэтыя краіны. Тут вельмі, як бы, цеснае кола людзей, якія працуюць, калі не пад кіраўніцтвам, то працуюць у сумесных праектах. І вось нават нейкія там пагаршэнні адносінаў паміж гэтымі людзьмі могуць прывесці да таго, што чалавек з больш высокім статусам, з больш высокай рэпутацыяй, ну, як бы скажа, не, мы там з ёй альбо з ім працаваць не будзем. І ўсё. І як бы вось тут гэтае кола замкнёнае. Таму гэта дакладна не нават асабістае жыццё. Асабістае жыццё, вось яшчэ раз, калі няма ніякіх іншых зносін. А тут яны канкрэтна ёсць. Гэта адносіны, калі мужчына мае значна большы сацыяльны капітал, значна больш высокую пазнавальную рэпутацыю, а жанчына ў параўнанні з ім, ну, не мае гэтага нічога. І вось яго слова і яе слова, яны не параўнальны. Таму гэта адназначна не пра асабістае жыццё. І я хочу пры канцы нашай размовы закрануць вельмі важны аспект бяспекі. Вядома, што прадстаўнікі дэмсілаў, публічныя прадстаўнікі дэмсілаў знаходзяцца пад пільнай увагай спецслужбаў, і пэўныя захады бяспекі, ну, яны проста неабходныя. Я звярталася па каментар да прадстаўнікоў Белпол, каб яны, ну, падалі сваю ацэнку сітуацыі з пункту гледжання захадаў бяспекі, ну, якія меўся прытрымлівацца кіраўнік фонду дапамогі палітвязням. Белпол мне сказалі, што гэтую сітуацыю каментаваць яны пакуль не будуць. Ну, тым не менш, як бы вы ацэнілі вот этой базавыя правілы бяспекі, якія меліся б быць выкананыя ў гэтым выпадку?
Ну, вось тая самая сітуацыя, якая была там некалькі месяцаў назад са спадарыняй Мельнікавай. Вось як быццам мы гаворым пра канкрэтную асобу, пра канкрэтнага чалавека, але мы разумеем, што гэтыя людзі займаюць такое важнае становішча ў дэмакратычнай сістэме, што перш за ўсё для іх вось гэтыя правілы бяспекі павінны былі быць выкарыстаны на 200%. А мы бачым, нават не будучы, ну я дакладна не спецыялістка па інфармацыйнай бяспецы, але ну нават мне зразумела, што гэта парушэнне ўсіх магчымых правілаў. І тады мы вось задаем сябе пытанне, што калі гэтыя людзі вось як бы так да гэтага ставяцца, то як мы можам давяраць увогуле дэмакратычным сілам, што як увогуле пабудаваная гэтая сістэма. І вось ну гэта найбольш сумна. Вось як бы мы і кожная у гэтай перадачы мы паказваем, што гэта не канкрэтная справа канкрэтнага чалавека, што гэта хутчэй такая ну кропля, такое люстэрка, у якім мы бачым праблемы і нашага кам'юніці, і нашага грамадства, і нашых арганізацый. І вось яшчэ раз я толькі прызываю ну зрабіць з гэтага высновы і не паўтараць гэтых памылак, але не паўтараць іх можна толькі тады, калі мы іх прапрацавалі, калі мы іх абмеркавалі, калі мы зразумелі, чаму так нельга, якія тут ёсць вось гэтыя розныя аспекты. І тое, што на першы погляд, я згодная, камусьці на першы погляд гэта можа здавацца ну вось нейкім такім, ну як бы не вельмі прыстойным учынкам, але ну як бы нічога дрэннага. Але мы паказваем на самой справе, як гэта ну што гэта і гвалт, што гэта і парушэнне межаў, і гэта страта давераў да ўсяго таго, што мы ўсе робім, чаму мы як бы ну не тое, што можа прысвяцілі жыцці, хаця некаторыя гэта зрабілі, але што займае ну вельмі важную частку нашага жыцця. Дзякуй вялікі. Я думаю, што это пачатак вельмі важнай, больш шырокай размовы, якую мы працягнем з рознымі экспертамі ў іншых эфірах Піку Свабоды ў іншыя дні. Мы былі у эфіры з медыэксперткай, гендернай даследчыцай прапаганды Ірынай Сідорскай. Дзякуй вялікі, што вы прыйшлі да нас у эфір, падзяліліся сваёй экспертызай. У нашым эфіры таксама прагучалі меркаванні сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў і каардынацыйнай рады Святланы Мацкевіч, блогера і сябра каардынацыйнай рады Александра Кныровіча, сузаснавальніца ініцыятывы партызанка юрысткі Ганны Матіеўскай і прадстаўніцы міжнароднай каманды офісу Ціхановскай Стасі Гліннік. Я, Ганна Соус, развітваюся з вами. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.